адзінага года яны не змірыліся з гэтым фактам падзела. І савецкае кіраўніцтва беларускае, яно мелкімі крокамі ішло да аб'яднання. Гурын Баразоўскі на каляды разам з сваімі таварышамі, у тым лікам і лючонкам, напіліся і танцавалі ў гарадскім тэатру і пелі не вельмі прыстойныя песні. І вышэйшы ўзровень адукацыі планавалася паўтрымоўваць у Мінску, што вось гэтыя людзі, маладыя, якія атрымоўвалі сярэднюю адукацыю, пасля пераходзілі б лінію фронту і атрымоўвалі ў Мінску БДУ вышэйшую адукацыю. Або накіроўваліся ў так знакаміты камуністычны універсітэт нацыянальных меншасцяў захаду у Маскве. Добрый дзень, шановное спадарства. З вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я, Зяя Гільганна. Рада вас вітаць. Спадзяюся, вы радыя мяне чуць. Сёння мы зноў у студыі з, я думаю, те, хто слухаюць падкаст, ужо ведаюць гэтага чалавека. Сёння у нас у гасцях цудоўна даследчыца польска-савецка-беларускіх адносінаў, кандыдат гістарычных навук Вольга Бароўская. Вітаю, Вольга. Добрый дзень усім. Уважлівы слухач, напэўна, слухаў нашыя выпускі з Вольгай пра Рыжскую мірную дамову 1921 году, пра гандаль савецка-польскі, пра Алеся Ульянова. І гэта наша чацвёртая сустрэча. І мы таксама будзем гаварыць пра вось гэты перыяд, 20-е гады, савецка-польскія адносіны, БССР, польскія адносіны. І, напэўна, так як мы такі больш-менш агульныя тэмы ўжо абмеркавалі, гэта будзе больш такі навуковы выпуск, чым папулярны. Я так меркую. Але, каб вам не было так страшна слухаць, а было больш цікава, я скажу, што вас чакае ў гэтым выпуску выкрыццё сакрэтнага агента. А гэты выпуск, як і ранейшае, падтрымлівае онлайн-гіпермаркет 21 век бай. І ў сярэдзіне выпуска вас чакае наша сумесная рубрика. Таксама не пераключайцеся, я там падрыхтавала для вас нешта цікавае. А мы паехалі. Вольга, пра што мы будзем сёння размаўляць? Пра Рыжскі мір. Там будзем пра Рыжскі мір размаўляць і пра новае, што я адкрыла ў Рыжскім міры і у яго рэалізацыі. У рэалізацыю мова Рыжскага мірнага дагавора непасрэдна для тэрыторыі Беларусі, у савецкай Беларусі, таму што мінулую сустрэчу я не то што пачынала, але я бачыла гэтую праблему пад іншым вуглом, і гэта было таксама вельмі цікава, а зараз я разглядзела Рыжскі мірны дагавор пад вуглом рэалізацыі ў савецкай Беларусі. І зразумела, што гэта вельмі комплексная такая з'ява была. І калі сам Рыжскі мірны дагавор, усе яго артыкулы, гэта было больш дэкларатыўны характар насілі. Там бакі спынялі ваенныя дзеянні, яны планавалі прыступіць да канкрэтных мер, але ў будучым. Але як гэта рэалізоўвалася, як гэта станавілася на самой справе, якія пункты ўсё ж такі былі рэалізаваны, якія не, чаму бакі ігнаравалі многія пункты дамовы. Вось усё вось гэта і ёсць самы вось такой цымус, самае цікавае вось гэтага працэсу. І так атрымалася, што польскі бок у большасці сваёй ігнараваў у выкананні Рыжскай мірнай дамовы і выконваў толькі так званы фінансава-эканамічны бок, вось па рэвакуацыі маёмасці, па ўзаемаразлікам, а ўсе астатнія пункты нібыта ён закрываў на іх вочы. Тое ж самае адбывалася і ў РСФСР. І атрымоўваецца, што каб зразумець, што такое Рыжскі мірны дагавор, мы патрэбна вывучаць вось гэты беларускі вопыт, яго рэалізацыю. І я зразумела, што гэта быў комплексная з'ява, і там прымалі ўдзел не толькі змешаныя камісіі, пра якія мы размаўлялі ў першым выпуску, але яшчэ і там прымалі ўдзел і вышэйшыя органы ўлады Савецкай Беларусі. Усе і СНК, ЦВК, ССРБ, БССР і народныя камісарыяты, павятовыя органы ўлады. Гэта ўся вертыкаль улады прымала ўдзел у выкананні гэтага дагавора. І цікава, гэта праявілася, напрыклад, пры вызначэнні беларускага участка савецка-польскай граніцы, таму што, падаецца,
камісіі выпрацоўвалі агульны механізм, як павінна прайсці граніца, але у некаторых спрэчных момантах, напрыклад, каля мястэчка Арэхаўна, гэта на Віцебшчыны, калі б узнікла спрэчная сітуацыя, уключаць мястэчка Арэхаўна з чыгуначным вузлом у склад Польшчы або чыгуначны вузел аддаць Савецкай Беларусі, а мястэчка аддаць Польшчы. І вось для вырашэння вось гэтых дробных пытанняў запрашалі беларускіх прадстаўнікоў, беларускіх упаўнаважаных. Яны арганізоўвалі вось гэты ўзаемасувязь з мясцовым насельніцтвам. Яны ездзілі па вёскам, яны апрошвалі мясцовае насельніцтва, іх жаданне, што жадаюць вось гэтае мясцовае насельніцтва. Яны складалі хадайніцтвы, і гэтыя хадайніцтвы разглядаліся на пасяджэннях змешаных камісій. Гэта быў адзін этап, а ўжо пасля каля гэта быў этап дэлімітацыі, вызначэння канфігурацыі мяжы і рэктыфікацыі і мясцовых зменаў у мяжы. Калі мы перайдзем да працэса дэмаркацыі мяжы, гэта заслупоўванне мяжы, то тут прымалі ўдзел Народны камісарыят Савецкай Беларусі, гэта Народны камісарыят унутраных спраў, Народны камісарыят працы, Народны камісарыят фінансаў. І вось гэтыя органы, яны вылучалі сілы, вылучалі пэўныя адзінкі для таго, каб правесці мяжу на мясцовасці. Гэта быў вельмі складаны і цяжкі працэс, які патрабаваў дадатковага фінансавання. Тое ж самае адбывалася і падчас рэпатрыяцыі насельніцтва, у якім прымаў удзел не толькі змешаная камісія па рэпатрыяцыі, але і беларускі камітэт па эвакуацыі насельніцтва, БелВАК, які рэгістраваў усіх бежанцаў, ваеннапалонных, які знаходзіліся на тэрыторыі Савецкай Беларусі, і арганізоўваў для іх больш-менш спрыяльныя умовы, жыллёвыя, харчовыя, надзённыя, там санітарныя умовы забяспечваў, таму што гэта была вялікая колькасць людзей, прыкладна 600-700 чалавек, якія знаходзіліся пад Мінскам у раёне Негарэлым, якія хацелі самацёкам перайсці гэтую мяжу. І БелВАК, ён кантраляваў вось гэты працэс, ён рэгістраваў гэтых людзей і ўжо больш эшалонным парадкам перапраўляў іх праз мяжу. І зноў-такі тут прымалі ўдзел не толькі БелВАК, але і Народны камісарыят аховы здароўя, той же самы СНК, ЦВК, які кантраляваў усе гэтыя працэсы. То есть раней гістарыяграфіі лічылася, што толькі змешаныя камісіі рабілі вось гэтую цяжкую працу. А насамрэч змешаныя камісіі яны толькі распрацавалі вось гэты тэарэтычны ўрывень, механізм распрацавалі, якім чынам гэта павінна адбывацца, колькі людзей павінна штодзень пераходзіць мяжу. Пусть такі тэарэтычны ўрывень, а вось узровень непасрэдна практычныя мерапрыемствы ажыццяўлялі мясцовыя органы ўлады. І таму тут наша вертыкаль, якая яшчэ не зусім склалася. Трэба ж успомніць, што ў 21 годзе Савецкая Беларусь гэта яшчэ толькі фарміруючая дзяржава. Яна толькі пачала ствараць вось гэтыя ўсе інстытуцыі. То есть яны былі больш такі на паперы большасці выпадкаў. І вось фактычна рэалізацыя рыжскай мірнай дамовы яна падштурхнула вось гэта нацыянальна-дзяржаўнае будаўніцтва, падштурхнула фарміраванне вось гэтай вертыкалі, таму што гэта было надзённай справай. І вельмі важным момантам рыжскай мірнай дамовы для нас стало тое, што нас прызналі ў якасці суб'екта міжнароднага права. І насамрэч, і раней я лічыла, што гэта было толькі на паперы. А калі ты разглядаеш увесь перыяд з 21 па 39 год, ты разумееш, што нават пасля 23 года, калі БССР перадала правы на вядзенне міжнародных адносін агульнасаюзнаму органу КІДу, нават пасля гэтага статус Беларусі не зменшыўся. Таму што калі б ён зменшыўся, навошта тады было б запрашаць савецкіх прадстаўнікоў, перадаваць мандаты на вядзенне перагавораў савецкім прадстаўнікам і усе гэтыя юрыдычныя тонкасці ажыццяўляць. Напрыклад, пры падпісанні санітарнай канвенцыі з Польшчай, або пры падпісанні гандлёвага дагавору ў 1939 годзе, або пры падпісанні паштова-тэлеграфнай канвенцыі, якія зноў-такі прадугледжваліся умовамі рыжскай мірнай дамовы. На ўсіх гэтых дакументах стаяў подпіс і прадстаўніка Савецкай Беларусі. То есть калі б Беларусь была нешта фіктыўнае і не прадстаўляла ніякага значэння, на чорта яны гэта прабілі, да? А насамрэч гэта яшчэ раз даказвала, што яе правасуб'ектнасць, па-першае, па-другое, вось яе статус.
І польскі бок часта, калі патрабаваў удзелу вось усіх прадстаўнікоў і ўкраінскай ССР, і беларускай ССР, я ўжо кажу пасля стварэння Савецкага Саюза. То есть гэта было важна. То есть Савецкі Саюз гэта ўсё ж такі была федэрацыя. І нельга казаць, што гэта была нейкая унітарная дзяржава. І БССР яна мела сваю гэтую правасуб'ектнасць. І гэта яшчэ раз даказваецца тым, што мы мелі сваё дыпламатычнае прадстаўніцтва ў Варшаве. І гэта не толькі прадстаўніцтва, як я раней лічыла, што гэта былі толькі саветнікі пры паўнамоцным прадстаўніцтве СССР у Польшчы. А яны мелі пэўную унітарнасць, пэўную аўтаномію. Гэта быў свой нейкі кабінет. Гэта зразумела, што гэта было не нейкі асобны будынак. У рамках вось гэта паўнамоцтва прадстаўніцтва СССР, але яны мелі пэўную аўтаномнасць. І палякі, яны успрымалі БССР як самастойную дзяржаву. Не як СССР, а непасрэдна вось Ульянаў, напрыклад, той же самы саветнік па беларускім справам пры паўнамоцным прадстаўніцтве, ён быў прадстаўніком БССР. У дакументах ён лічыцца прадстаўніком БССР, не СССРаўскім. І гэта важны момант, што БССР не страціла сваю правасуб'ектнасць. У Данцынгу працаваў консул з 23-го года, БССРаўскі, зноў-такі, именно БССР, менавіта БССРовскі. А з 26 года віцэ-консул, то есть быў павышаны ранг консульскага прадстаўніцтва БССР. Зноў-такі гэта ўказвае на тое, што яна была правасуб'ектна. Ну, то бок можна сказаць, што нягледзячы на тое, што, напэўна, знешнепалітычны курс у цэлым не моцна адрозніваўся, так? Але вось нейкая структура, фармальнае, юрыдычнае прадстаўніцтва, яно захоўвалася. І калі мы перакінем мосцік далей, то, скажем так, фармальнае часам нефармальнае. І гэта дае падмурак для далейшай незалежнасці, можна сказаць. Да, зразумела, што гэта ўсё яшчэ на этапе станаўлення было. Зразумела, што казаць, што ў нас быў нейкі дыпламатычны корпус, нейкая дыпламатычная служба складзена. Так гэтага не было. Зразумела, што большасць дзеянняў мы ўсё ж такі ўзгаднялі з Масквой. Але ігнараваць той факт, што ў нас было прадстаўніцтва ў Польшчы ў той час з 23 па 32 год мы не можам. Гэта факт, які ёсць у гісторыі. І вось чаму гэта было, гэта ўжо іншая справа. Таму што ў перапіскі, напрыклад, таго ж самага Чэчэрына з Мінскам мы бачым словы дэкорум незалежнасці. То есть гэта рабілася для дэкарацый. То есть для таго, каб падкрэсліць вось гэтую незалежнасць БССР. Але якая розніца для нас, з якой мэты гэта рабілася? Для нас мы можам канстатаваць, што гэта была правасуб'ектная рэспубліка, якая мела сваё дыпламатычнае прадстаўніцтва, якое выконвала ўсе ўмовы Рыжскага мірнага дагавора, што з'яўляецца яшчэ адным доказам пра яе міжнароднай правасуб'ектнасці, падпісанне і выкананне міжнародных дамоў. Гэта адной з характарыстык міжнароднай правасуб'ектнасці рэспублікі. І таму рэспубліка, яна пачала фарміравацца на новым узроўні. Зразумела, што Рыжскі мірны дагавор нёс для нас і негатыўныя моманты. Гэта ніхто з гэтага не адмаўляе. Тое, што нас падзялілі, тое, што 113 000 квадратных кіламетраў заходняй Беларусі перайшло ў склад Польшчы. І гэта сказвалася на развіцці савецкай Беларусі, на яе нацыянальна-дзяржаўным будаўніцтве. Атрымоўваецца, што савецкая Беларусь была вымушана будаваць сваю ўнутраную палітыку з улікам гэтага факту. Тое, што значная частка яе тэрыторыі знаходзіцца ў межах іншай дзяржавы. Яны не змірыліся з тым фактам, што заходняя Беларусь, што гэта іншая дзяржава. Ні адзінага года яны не змірыліся з гэтым фактам падзела. І савецкае кіраўніцтва беларускае, яно мелкімі крокамі ішло да аб'яднання. Як бы гэта пафасна зараз не гучала, але насамрэч кожны крок, нават будаўніцтва нацыянальнай палітыкі ў савецкай Беларусі рабілася з улікам заходняй Беларусі. Вось давайце пра гэта, уласна кажучы, пагаворым падрабязней. Які пункт Рыжскай мірнай дамовы тычыўся насельніцтва заходняй Беларусі? Ну, в адзін выпадку гэта, і другі пункт, які дзяліў акрамя другога пункта тэрытарыяльнага. В першую чаргу гэта сёмы артыкул знакаміты, які прадастаўляў права свабоднага вольнага развіцця і рэлігійнае развіцця нацыянальных меншасцяў як у Польшчы, так і ў савецкай Беларусі.
трэба сказаць, што палякі ігнаравалі гэты пункт. Яны не збіраліся прадастаўляць беларусам нейкіх асобых правоў, не збіраліся даваць ім права на навучанне на беларускай мове, на карыстанне беларускай мовай, на спраўленне сваіх рэлігійных абрадаў. Яны проста яго ігнаравалі. І вось першапачаткова савецкая Беларусь, яна дыпламатычнымі сродкамі пыталася дайсці да кіраўніцтва польскага кіраўніцтва, сказаць, што вы парушаеце правы рыжскай мірнай дамовы. І было шэраг нот накіравана ў адрас польскай дзяржавы. Дарэчы, вось нота 21 жніўня 1921 года ад СНК БССР, якая фактычна азначала ўстанаванне дыпадносін. Вось гэтая нота, якую накіраваў наш урад і пасля атрымаў польскае каменюке як адказ на гэтую ноту, вось гэта азначала ўсталяванне дыпадносін. Вось такі пункт парушэння правоў беларусаў, які зноў-такі мы выступілі ў абарону гэтых жыхароў. І вось гэта ігнараванне польскім бокам правоў беларускага насельніцтва заходняй Беларусі, яно падштурхнула савецкае кіраўніцтва беларускае да выпрацоўкі пэўнага комплекса дзяржаўных мерапрыемстваў па абароне, які праводзіліся на тэрыторыі савецкай Беларусі. Гэта і агітацыйна-прапагандысцкія мерапрыемствы, гэта і арганізацыйная і каардынацыйная дзейнасць нацыянальна-вызваленчага руху, скажем так, у заходняй Беларусі, які зноў-такі у Мінску вялося. Былі створаны сетка арганізацыйна-каардынацыйнай дзейнасці, так званае бюро дапамогі ЦК КПЗБ пры ЦК КППБ, прадстаўніцтва ЦК КПЗБ ў Мінску, якое падпарадковвалася польскаму аддзяленню камуністычнага інтэрнацыянала. І шэраг устаноў, там камісія па дапамогі галадаючым заходняй Беларусі, шэраг устаноў, якія пэўным чынам дапамагалі, каардынавалі, каардынавалі развіццё нацыянальна-вызваленчага руху ў заходняй Беларусі. Можна задаць пытанне, а польскі бок вось гэтыя установы і гэта каардынаванне як успрымаў? Ось я чаму казала, што две установы было бюро дапамогі ЦК КПЗБ пры ЦК КППБ. Гэта было да 25-го года. Вось гэтая установа, яна была створана ў ліпені 24-го года і існавала да 25-го года. Пасля 25-го года кардынальна змянілася агульная тактыка як савецкага, так і польскага кіраўніцтва адзін да аднаго. І ўжо на смену вось нейкім варожым памкненнем, тым же сама дыверсійным акцыям, бандытызму на памежжы, вось нейкім выкарыстанне непасрэдна дыверсійных і узброеных сродкаў уступіла месца іншым сродкам. У тым ж ліку і дыпламатычным сродкам, і сродкам дзеянняў з боку камуністычнага інтэрнацыянала. І таму, пачынаючы з 25-го года, такая названа тактыка актыўнай разведкі. Ёсць такая назва спецыяльная палітыкі, якая вялася з 21 па 25 год. Вось яна называлася тактыка актыўнай разведкі. Гэта савецкая палітыка. І вось гэта яшчэ раз даказвае, што амаль да 25-го года, па-першае, мяжы как таковой не было, добраўсталяванай і абароненай. Гэта па-першае. Па-другое, які ўсе яшчэ марылі, мабыць, нейкія рэваншысцкія ідэі былі, што, магчыма, гэтая мяжа, яна толькі часовая, і яна не захоўваецца. Магчыма, праз нейкі час вось-вось паднімецца паўстанне, напрыклад, у Маскве, у Мінску лічылі, палякі лічылі, а можа, вось давайце федэралісцкую канцэпцыю вернем. І то есть вось да гэтага не было нейкай усталяванай вось гэтай такой палітыкі. То есть палітыка, савецка-польскія адносіны былі такія хісткія, скажем так. Быццам гэта часова, але, як вядома, няма нічога больш пастаяннага, чым часовае, так? Да, і вось уже з 25-го года мы бачым рэзкі паварот у палітыкі у савецка-польскіх адносінах, і што яшчэ раз паказвае, што было створана прадстаўніцтва ЦК КПЗБ ў Мінску, але яно падпарадкоўвалася польскаму аддзяленню камуністычнага інтэрнацыянала. Каб зноў-такі ж не ўзнікла ніякіх абвінавачванняў у том, што яны парушаюць умовы рыжскай мірнай дамовы, таму што па 5-му артыкулу дагавора стварэнне на сваёй тэрыторыі варожых фарміраванняў, якія скіраваны супраць Польшчы, і той ж самай палякі супраць савецкай, было забаронена. І каб не было вось гэтых абвінавачванняў, фактычна вось усе гэтыя дзеянні каардынаваліся камуністычным інтэрнацыяналам.
Усё, ў прынцыпе, выглядала лагічна, акрамя таго, што ў прадстаўніцтва ЦК КПЗБ уваходзілі сакратары ЦК КПБ і фінансаваліся яны з Мінску і знаходзіліся ў Мінску. Адзінае толькі, што яны перанеслі свой офіс, калі яно знаходзілася ў цэнтры на вуліцы Камсамольскай, а побач знаходзілася генконсульства Польшчы, дарэчы. Адзінае, што яны яго перанеслі ў Лошыцу. Вось адзінае, што крыху далей. Вось, па-за межы Мінска. Вось яны яго зменшылі, адкрылі там падпольную школу па падрыхтоўцы дыверсантаў. Гэта ж не мы, гэта ж камуністычны інтэрнацыянал. Мы прычым гэта з гэтага ўсяго. Вось. Дарэчы, яшчэ савецкая Беларусь арганізавала вось такі комплекс дзяржаўных мерапрыемстваў. Там яшчэ было навуковае вывучэнне заходняй Беларусі і вось пашырэнне навуковых і культурных кантактаў заходняй Беларусі. То есть беларускія пісьменнікі, там Купала, напрыклад, той же самы Жолуновіч, ці Чарот, Кудзелька, яны ездзілі ў Варшаву і выступалі перад і ў Беласток, і там па тэрыторыі заходняй Беларусі выступалі і прапагандавалі за основные досягнения Советской Беларуси. Что у нас тут все так добро, что мы досягнули вот таких уровней экономики, культуры. Вот у нас есть Академия наук, у нас есть газета на белорусской мове, школа на белорусской мове, все справаводство на белорусской мове. Поглядите, краязнаўчы рух, беларусізацыя. Як цудоўна у нас. Вось, то есть, вось гэта такая прапаганда асноўных дасягненняў Савецкай Беларусі, вось у тым ліку і вось гэты накірунак, ён таксама ішоў у комплексе вось гэтых дзяржаўных мерапрыемстваў па абароне вось гэтых правоў беларускага насельніцтва заходняй Беларусі. І вось гэты комплекс, у гэтым комплексе вылучаецца вось такі дзеянне той же самай структур, як я казала, бюро дапамогі ЦК КПЗБ. Я хочу крыху падрабязней расказаць пра гэты орган. Ён быў створаны ў ліпені 1924 года па ініцыятыве Іосіфа Вісароновича Сталіна. Па-першых, яна шла па ініцыятыве беларуска-савецкага кіраўніцтва, але мы ўсе добра разумеем, што ініцыятыва ішла з Масквы. Быў выкладзены склад гэтай бюро дапамогі, вось Чарвякоў, Ігнатоўскі, Адамовіч, Славінскі, і іншыя. І вось гэта бюро дапамогі, яно павінна было праводзіць арганізацыйна-каардынацыйную дзейнасць на тэрыторыі заходняй Беларусі з мэтай умацавання ідэі Мінск – адзіны беларускі нацыянальны цэнтр. І з гэтай мэтай была праведзена так званая закардонная місія Цэнтральнага бюро КППБ. І чаму закардонная? Таму што фактычна тэрмін заходняя Беларусь, якім мы карыстаемся, ён узнік ужо пасля 23-24 году замацаваўся. А да гэтага вось яны выкарыстоўвалі тэрмін закардонны. Закардонная Беларусь, закардонныя землі і гэтак далей. І таму вось тэрмін закардонная місія, яна цалкам вось укладвалася ў гэтую канцэпцыю. І вось цэнтральны агітацыйна-прапагандысцкі аддзел Цэнтральнага бюро КППБ, тогда не было яшчэ ЦК, ЦБ было. Яны арганізавалі такую званую місію. Яе склад узначальваў і Гурын Маразоўскі і Старык. А яшчэ там быў Павел Ільючонак. І вось гэтыя тры рада, яны накіроўваліся ў Варшаву для правядзення закардоннай місіі. І доўгі час не было вядома, хто такі быў Старык. То есть былі згадкі ў гістарыяграфіі, што магчыма гэта асоба, магчыма гэта асоба, а нейкага адзінага меркавання з дакладнай абгрунтаваннем не было. І вось дзякуючы далучэнню новых крыніц, у тым ліку расійскіх архіваў, расійскага дзяржаўнага архіва сацыяльна-палітычнай гісторыі, дзяржаўнага архіва Расійскай Федэрацыі, удалося, і Нацыянальны архіў Рэспублікі Беларусь удалося вось рэканструяваць вось гэтую асобу. Хто гэта быў? Так, выкраем сакрэтнага агента пасля паўзы, але пакуль мы да сумеснай рубрыкі перайдзем, я хочу запісацца. Хто такі, даць такую некаторую характарыстыку агульную, хто такі Гурын Маразоўскі? Хто гэта ўвогуле? Некалькі словаў. Гэта вельмі цікавая асоба. Насамрэч, перад тым, як закінуць вось гэтую троіцу ў Варшаву, ім стваралі такую антыбіяграфію.
тым, што яны п'яніцы, дэбашыры, такі антысавецкія элементы і наогул вядуць сябе антысавецкі ніяк падабаючы партыец. І як доказамі было іх п'янства і разгульны вобраз жыцця. І тое, што Гурын Баразоўскі на каляды разам з сваімі таварышамі, у тым лікам і лючонкам, напіліся і танцавалі ў гарадскім тэатру і пелі не вельмі прыстойныя песні. І вось гэтая справа разглядалася не толькі на ЦБ-КППБ пасяджэннях, што насамрэч такое, абмяркоўваць такія пытанні, а яшчэ і ў газетах, што яшчэ раз паказвае, што яны рабілі гэта спецыяльна. То есть, магчыма, было проста прыкрыць на гэта вочы. Хто п'яны не танцаваў на сцэне? Усе. Усе ёсць такія чорныя моманты ў жыцці. Да. Гэта рабілася спецыяльна, каб паказаць, што гэты чалавек, ён не толькі што партыец, а ён вось такі хісткі элемент. І вось гэты хісткі элемент можна закідваць у Варшаву з пэўнай місіяй, з пэўнай этай. Так. А і лічонак гэта? І лічонак, ён, наогул літаратар, член літаратурнага аб'яднання ВІР, працаваў пры Народным камісарыяце асветы, і ён пасля быў паўнаважным вось гэта бюро дапамогі ЦК КПЗБ ў Варшаве, і дастаткова такая таленавітая асоба, вось сябр Жалуновіча, у том ліку Гурына Баразоўскага. Так, цяпер у нас сумесная рубрыка «Выкрыццё сакрэтнага агента» пасля паўзы. Гэта сумесная рубрыка, якую мы робім разам з онлайн-гіпермаркетам 21 век бай. Сёння мы гаворым пра 20-е гады ў Беларусі, ў БССР. Гэта час новай эканамічнай палітыкі, такая саступка капіталістычнаму ладу ў краіне перамогшага сацыялізму. І гэтая тэма прывяла мяне да цікавасці, якім чынам пачалася развівацца банкаўская справа ў Беларусі. І можна сустрэць розную інфармацыю і 20-е гады 20-го стагоддзя, і 1870 год, з'яўленне першага банка ў Гомелі. Але, аказваецца, самай першай банкаўскай установай быў так званы пабожны банк. Першы банкаўская установа на тэрыторыі Беларусі была створана ў 1598 годзе ў Нясвіжы. Гэта быў пабожны банк, альбо каса міласэрнасці, альбо лаўка міласэрнасці, альбо, як прамая транслітарацыя з лацінскай назвы, Монтепіета. Што такое пабожны банк? Пабожны банк – гэта такая каса ўзаемадапамогі, якая выдавала беспрацэнтныя крэдыты. Чаму менавіта беспрацэнтныя? Таму што ў хрысціянстве даваць грошы ў рост было непрыгожа, неправільна. Нельга зарабляць, не па-хрысціянску гэта было. Вось гэтую касу ўзаемадапамогі адкрыў у Нясвіжы Мікалай Радзівіл Сіротка. Ён быў такім р'яным каталіком і шмат падарожнічаў. І менавіта з падарожжаў ён прывёз гэтую ідэю і даручыў займацца вось гэтымі пабожнымі банкамі, гэтай касай езуітам. І гэта каса ўзаемадапамогі пабожны банк дзейнічала ажно да 1773 году. Потым, конечно, гэта ўсё перарвалася, таму што езуіту забаранілі, а потым там іншыя падзеі былі, Рэч Паспалітая была падзеленая, і ўжо не да вось гэтых фінансавых інструментаў. І потым ужо, як я сказала раней, банкаўская справа, яна вярнулася на тэрыторыю Беларусі ажно ў 1870 годзе. Да чаго я веду? Я веду да таго, што зараз існуе даволі шмат розных фінансавых інструментаў, і у онлайн-гіпермаркета 21 век бай таксама ёсць фінансавы інструмент, які называецца долькі, які дазваляе набываць тавары ў гэтым онлайн-гіпермаркеце ў растэрміноўку беспрацэнтна, амаль беспрацэнтна, колькі разумею. Калі ласка, карыстайцеся, па спасылцы ў апісанні будуць падрабязнасці гэтага інструменту. Калі ласка, пераходзьце. А калі вы не хочаце карыстацца растэрміноўкай, то можете скарыстацца прамакодам Дягель21, які дае зніжку 3-5% на ўсе тавары каталогу, акрамя і так акцыйных, альбо калі у вас замова ад 500 рублёў, вы можете скарыстацца кодавым словам «Францдягель», якое дае зніжку 50% на дастаўку. Калі ласка, у апісанні ўсе падрабязнасці, карыстайцеся, а мы паехалі далей.
Да, агенты. Гэта было вельмі цікавае такое мерапрыемства насамрэч. І мне паступова было даказваць вось гэты факт, што старык гэта Александр Антонович Сянкевіч. Чалавек, які пасля быў у 21 годзе з 21 па жнівень 22 года народным камісарам аховы здароўя, які меў вялізны партыйны стаж, які арганізоўваў так знакаміты настаўніцкі з'езд 1905 года разам з Якубам Коласам, які быў родам з адной вёскі з Якубам Коласам у Сталпцоўскім раёне. І калі Якуба Коласа арыштавалі, пасадзілі ў Пяшчалаўскі замак, то Сенкевічу ўдалося збегчы і пераправіцца ажно ў цэлае ЗША, у штат Балтімор, і паступіць у Балтіморскі універсітэт, скончыць там атрымаць медыцынскую адукацыю, стаць добрым урачом, быць там пэўны час. І калі ў 1917 годзе пачалася рэвалюцыя, пачалася грамадзянская вайна, ён праз далёкі ўсход прымаў удзел у грамадзянскай вайне ў далёкім усходзе, лячыў там усіх асноўных рэвалюцыянераў і пасля перабраўся пасля сканчэння польска-савецкай вайны ўжо ў Беларусь і стаў народным камісарыятам аховы здароўя. Вось я пра тое, што гэта быў то есть партыец старай закалкі, і таму вось мянушка старык яму падыходзіла. Па-другое, ён быў значна старэйшы ўсіх кіраўнікоў савецкай Беларусі ў той час. Ён быў 1881 года нараджэння. Калі для параўнання той же самы Ульянаў 1901 года нараджэння. Ён сапраўды быў ужо вопытны чалавек, пры гэтым такі флегматычнага складу характара, і таму яго, мне падаецца, накіравалі вось гэтай троіцы з Гуран Маразоўскім і Лючонакам, якія карысталіся больш такім выбухным характарам, нейкім халерычным нават. Памятаем, што яны там на стале танцавалі. Ім патрэбны быў вось такі чалавек, які з цвярозым розумам каардынаваў ўсё ж такі іх дзеянні. І яны накіроўваліся ў закардонную місію. Што сабой прадугледжвала гэта? Яшчэ хачу даказаць, чаму я вырашыла, што Александр Антонович Сянкевіч гэта старык. Па-першае, ёсць успаміны Славінскага, які піша, што быў такі старык, і ў дужках піша Сянкевіч. З гэтага пачалося ўвесь мой пошук, то есть што з успаміну Славінскага. Я неяк падумала, мала ли што ён напісаў. Старык, Сянкевіч, мала ли ён так яго называў па-брацкі. Старык, старык, ідзі сюды. Гэта было па-першае. Па-другое, пачала чытаць перапіску Гуран Маразоўскага з Ігнатоўскім, ужо калі яны былі ў Варшаве, і там бачна, што гэта Сянкевіч. Па-другое, закардонная місія. На пасяджэнні агітацыйна-прапагандысцкага аддзела ЦБ КППБ было накіраваць закардонную місію, і ў складзе Гуран Маразоўскі, Сянкевіч і Лючонак. І вось гэта яшчэ служыла адным доказам таго, што вось старык гэта і ёсць Сянкевіч. Так. А дзе у нас фігуруе старык? У якіх дакументах? Нейкіх сакрэтных, зашыфраваных? Не хутчэй зашыфраваных, а хутчэй вось у перапісцы того ж самого Гуран Маразоўскага з Ігнатоўскім, тым ж самым з беларускім савецкім кіраўніцтвам, вось адносна іх закардоннай місіі і нейкія справаздачы, нейкія асаблівасці падрыхтоўкі таго ж самага камуніката, таму што з сабой прадугледжвала вось гэтая місія. Місія прадугледжвала, што яны павінны стварыць пэўную аб'яднанне у шэрагах ЦК КПЗБ. У гістарыяграфіі гэта мае назву сецэсія. І сецэсія павінна была, па-першае, патрабаваць, каб ЦК КПЗБ падпарадкоўвалася непасрэдна камуністычнаму інтэрнацыяналу, а яна была філіялам, нагадаю, яна была філіялам ЦК КПП, камуністычнай партыі Польшы, щоб яна выйшла з яе падпарадкавання і мела больш самастойны унітарны статус. Па-другое, ёй павінна было падпарадкоўвацца Віленшчына. По сферы размежавання камуністычнага руху Віленшчына была падпарадкаванне камуністычнай партыі Польшчы. Яны таксама хацелі, каб Віленшчына была ўсё ж такі ў падпарадкаванні КПЗБ. Па-другое, гэта была арганізацыя нелегальных беларускіх школак, пачатковых беларускіх школах, і вось на гэтыя школы выдзялялі грошы з Мінску. І
І планавалася стварыць пэўную сістэму, што беларускамоўная адукацыя на заходняй Беларусі. Вось нелегальныя вось гэтай беларускамоўныя школы, пасля беларускія гімназіі, які таксама фінансаваліся з Мінску, так званая Віленская гімназія, Радашковіцкая гімназія, Світлацкая гімназія і так далей. Пасля іх палякі прыкрывалі адну за адным, але Віленская гімназія дастаткова доўга праіснавала. Гэта сярэдні ўзровень адукацыі, і вышэйшы ўзровень адукацыі планавалася паатрымоўваць у Мінску, што вось гэтыя людзі, маладыя, якія атрымоўвалі сярэднюю адукацыю, пасля пераходзілі б лінію фронта, межу, і атрымоўвалі ў Мінску БДУ вышэйшую адукацыю. Або накіроўваліся ў так знакаміты камуністычны універсітэт нацыянальных меншасцяў захаду у Маскве. І вось такая многаступенчатая сістэма беларускамоўнай адукацыі. Гэта зноў-такі ж для падтрымкі, для абароны беларускага насельніцтва заходняй Беларусі. І па-другое, сецэсія прапаноўвала сваё аб'яднанне, паказаць, што наогул у нас мы не падтрымліваем ідэю Масквы, мы вось нейк адасоблена. І мы хочам стварыць пэўнае аб'яднанне, пэўны палітычны цэнтр на тэрыторыі заходняй Беларусі, які б цягацеў да Мінску. Цягацеў вось да ідэі, што Мінск адзіны палітычны цэнтр. І ў той час, я нагадаю, у 22-м годзе створаны беларускі пасольскі клуб. Гэта такая таксама палітычная групоўка, палітычная платформа, якая аб'ядноўвала сабе беларускіх нацыянальных дзеячоў заходняй Беларусі і якая хацела палітычнымі метадамі зноў-такі змагацца за абарону правоў беларускага насельніцтва заходняй Беларусі у польскім сейму. І вось планавалася, што вось частка членаў беларускага пасольскага клуба павінна падтрымаць вось гэтую ідэю сецэсіі, падтрымаць вось гэту ідэю стварэння нейкага палітычнага аб'яднання. Партыі, не партыі, аб'яднання, скажам так. І вось у 24-м годзе была такая ідэя, што давайце мы аб'ядноўваем вось гэтых беларускіх нацыянальных дзеячоў беларускай эміграцыі вакол гэта цэнтра. Але пачаліся перамовы. Вось Гурн Маразоўскі вёў перамовы, тым же самым Старашкевічам, Цвікевічам, з Ракам Міхайлоўскім. І трэба сказаць, што вось тут іх выкрала польская дэфензіва. Іх выкрала, і яны зразумелі, што наступным крокам будзе арышт усіх гэтых дзеячоў. І таму Сянкевіч пераходзіць, і быў загад перайсці мяжу і Гурну Маразоўскаму, і Сянкевічу, вярнуцца дамоў. Сенкевіч выканаў загад, і ў чэрвені 1924 года ён быў ужо ў Мінску, а Гурн Маразоўскі не падпарадкаваўся гэтаму загаду і застаўся ў Вільні. І фактычна пачаў працягваць ідэю сецэсіі, але адышоў ад ідэй камуністычных ідэяў, ім больш скіліўся на іх леваэсэраўскія ідэі і пачаў адстойваць вось ідэю таксама самастойнасці заходняй Беларусі, але вось з пазіцыі левых эсэраўскіх ідэй. Выдаваў там часопіс у Вільні, але ў 28-м годзе яго ліквідавалі з Мінску. Таму што ён сапраўды вёў такую антысавецкую дзейнасць з пункту гледжання савецкай дзяржавы, і таму тым больш ён не падпарадкаваўся загаду. Так. Пры гэтым я не магу да канца сказаць, што вось яго вось такі дэмарш, ён быў цалкам вось толькі дэмаршам. Ці не было таксама спланаванай акцыі, то есть тут яшчэ трэба даследаваць. Але тое, што тыя факты, якія я маю на гэты момант, гэта быў дэмарш. Што гэта быў дэмарш, гэта бы яго асабістая вось такая характарыстычная рыса, што такая незалежніцкая, зноў-такі халерычная такая вось рыса, якая вось яго характарызуе ўсю яго дзейнасць. І вось Сянкевіч пераходзіць мяжу і праходзіць партыйную праверку ў чэрвені 24-го года і зноў-такі працягвае працаваць на ніве будаўніцтва савецкай Беларусі. Яго накіроўваюць у Маскву, так званае беларускае аддзяленне камуністычнага універсітэта нацыянальных меншасцяў захаду ў Маскве. Той жа, які вось магчыма даваў бы адукацыю, вышэйшую адукацыю для моладзі заходняй Беларусі. Ён там становіцца рэктарам, і вось ён пачынае рыхтаваць фактычна тых же самых дыверсантаў, спецыялістаў, у том ліку для заходняй Беларусі. І ён там прабыў да 26-го года, што яшчэ раз даказвае, што проста так чалавека, які быў не ў тэме, не ведаў усе гэтай спецыфікі, проста так перакідваць у Маскву на такую пасаду, было б нелагічна. Канешне, ён да гэтага моманта яшчэ ўзначаліў мінскую партыйную школу,
ён быў у курсе падрыхтоўкі партыйных кадраў. Да, ён быў вельмі такая знакамітая асоба ў гэтым Ну плане. так, гэта такія суперважныя пасады. А вось як склаўся яго лёс, ну, мы трошкі выходзім за межы тэмы першапачаткова, як склаўся яго лёс потым? У 30-е гады, у 40-е. У 26-м годзе ён зноў-такі вяртаецца ў Мінск і становіцца загадчыкам агітацыйна-прапагандысцкага аддзела ЦК КПБ. Ну, это важна, гэта як міністр інфармацыі сёння, такі важная пасада. Ну, я не ведаю, параўноўваць цяжка, але ну, вось, для прыклада. І яму падпарадкоўвалася беларускае дзяржаўнае выдаўніцтва, газета «Полымя», той же сам «Маладняк», шмат. То есть ён вёў агітацыйна-прапагандысцкую дзейнасць на тэрыторыі заходняй Беларусі, савецкай Беларусі. У тым ліку тыя акцыі ў падтрымку заходняй Беларусі былі праводзены агітацыйна-прапагандысцкім аддзелам. І то есть ён працуе ў Мінску да 1930 года, калі ўзнікае так званая справа Саюза вызвалення Беларусі. Так, Знакамітая справа, па якой ён праходзіць. Але праходзіць больш як сведка. Чаму сведка? Таму, калі вы памятаеце, я расказвала пра Ульянова, пра знакамітыя вечарыны Купалы. Калі у Купалы збіраліся ўвесь свет беларускай інтэлігенцыі, дзяржаўных дзеячоў, і яны за чаркай гарэлкі, віна, ці проста абмяркоўвалі агульныя пытанні, палітычнае жыццё. І на гэтых сустрэчах прысутнічалі сакрэтныя супрацоўнікі ДПУ, тым ліку Ульянаў, як я казала, і ў тым ліку і Александр Антонович Сенкевіч. Ён таксама быў супрацоўнікам ДПУ на той момант. І гэта фактычна стала тым, што ў 1930 годзе па справе Саюза вызвалення Беларусі ён праходзіў сведкай. І калі мы чытаем матэрыялы допыта таго ж самага Ульянова па гэтай справе, то Ульянов, як таксама халерычная асоба, ён на першым допадзе адразу кажа: «Я сакрэтны супрацоўнік ДПУ. Тэлефануйце Піляру, старшыні ДПУ Беларусь, і пытаеце, якая была моя мэта, што я там рабіў, і гэтак далей». То Сенкевіч, па-першае, ён крыху старэйшы за Ульянова, па-другое, іншы склад характара. Ён трымаўся на допросе максімальна упэўнена, і толькі на апошнім допыце, калі яму сказалі, што вы страчваеце ўсе свае пасады на 2 гады, і вы не маеце права займаць ніякіх пасад. І вы наогул высылаецеся з Мінску і ў Маскву. І вось толькі пасля гэтага ён згадаў, што а вы не можаце там вось патэлефанаваць такому таварышу з ДПУ і даведацца мае мэты. Толькі пасля гэтага. Гэта яшчэ раз характарыстыка асобы Александра Антоновича Сенкевіча. Чалавечай якасці яго. І пры гэтым я кажу, што ён быў пераведзены ў інстытут літаразнаўства Беларускай акадэміі навук на той момант. Ён працаваў у БДУ дацэнтам, выкладаў, ён пісаў всякія публіцыстычныя матэрыялы, у якіх выкрываў нацыянальны дэмакратызм, што гэта вельмі ганебная справа, што тое, што вось Саюз вызвалення Беларусі вось і па дзелом ім, і нельзя так было дзелаць, а тое, што ён сам праходзіў па гэтай справе, гэта іншая справа. І ёсць якасна абяляў сабе вось у гэтым момантах, у гэтых вось брашурках, у гэтых публіцыстычных матэрыялах. Гэта было зразумела. То есть, відаць, выбара не было. Я не ведаю, як... Можа, ён рэалізоўваў свае перакананні? Не абавязкова. Магчыма, так. Гэта прымус быў. Пасля ён таксама займаў пасады, ён быў пасля пераведзены ў Маскву, працаваў у інстытуце гігіены і санітарыі, пасля працаваў у іншых установах і працаваў до 1938 года. І калі ўжо пашла другая вална, другая хваля рэпрэсій, і вось тады яго зноў-такі арыштавалі. І трэба сказаць, што дакладнай даты яго смерці, калі яго ўсё ж такі, яму далі 10 гадоў, але 10 гадоў гэта не вышэйшая мера. Зноў-такі. І калі ён памёр у заточэнні, у заключэнні, ці гэта было ў канцы 38-го, ці ў пачатку 39-го года, таму што ёсць розныя версіі яго смерці, запаленне лёгкіх. Гэта было дастаткова частая справа і у той час. Я выбачаюся, а ці не маглі яго
расстраляць, а потым ужо постфактум выдаць даведку, што якабы ад хваробы я кажу, што памёр. тут складана, таму што апошнія гады жыцця, паўгады жыцця невядома. Таму, магчыма, яго адразу і расстралялі, да? То есть 10 гадоў далі, а пасля пераглядзелі справу і далі вышэйшую меру пакарання. Гэта зноў-такі можа, і сапраўды памёр ад хваробы. Зноў такая белая пляма вось гэтага чалавека, белая пляма біяграфіі, таму што, я кажу, вельмі заканспіраваная асоба, таму што вось усе гэтыя факты, якія я расказваю, ёсць іншая інтэрпрэтацыя яго біяграфіі пасля 1930 года, дзе ён працаваў дакладна, з якога тэрміны, па які ўсё так цьмяна і недакладна, вось і ўсё па крупіцам устаноўліваць прыходзілася. У тым ліку яго праца да 24-го года, да вот гэтай званай закардоннай місіі. Тое, што калі ён быў народным камісарыятам аховы здароўя, гэта дакладны час. Калі ён быў загадчыкам агітацыйна-прапагандысцкага аддзела, таксама дакладны час. Але выпадалі асобныя перыяды, напрыклад, пасля жніўня 22-го года. Ён быў накіраваны ў Барысаўскі павет. Таксама агітацыйна-прапагандысцкі аддзел. Што ён там рабіў, з якой мэтай, якую пасаду ён выконваў, што невядома. Зноў-такі невядома. Магчыма, як з тым Ульянавым было, крыніцы самі сябе паказвалі. То тут такога не было. Прыйшлось метадычна шукаць, адкрываць вось гэтыя факты яго біяграфіі. Я кажу, Ульянаў, ён дапамагаў. Відаць, зверху недзе дапамагаў, падкідваў вось гэтыя яго факты біяграфіі. Тут зусім такі заканспіраваны чалавек. А мы вяртаемся, мабыць, да Рыжскага мірнага дагавора. Да. Вельмі цікава, канешне, і цікавыя асобы мы тут закранаюцца. Але давайце зробім такую выснову па выкананню вось гэтага 7-го пункта Рыжскай мірнай дамовы. У 20-е гады, скажем так, таму што ў 30-е гады гэта ўжо іншая, напэўна, гісторыя. У 20-е гады. Такім чынам, якую ролю мела выкананне вось гэтага 7-го пункту Рыжскай мірнай дамовы для БССР і для Заходняй Беларусі? Сам працэс выканання 7-го артыкула, ён быў взаемазвязаны з асаблівасцямі правядзення нацыянальнай палітыкі ў Савецкай Беларусі і з дзяржаўна-тэрытарыяльным статусам Савецкай Беларусі. Таму што акрамя Заходняй Беларусі і абароны правоў беларускага насельніцтва яшчэ былі польскае насельніцтва ў Савецкай Беларусі, і гэта вось якраз укладвалася у нацыянальную палітыку савецкай дзяржавы, калі усім нацыянальным так званым меншасцям прадастаўлялася права адукацыі на роднай мове, у тым ліку і вышэйшая адукацыя на роднай мове, выдаўніцтва сваіх газет на польскай мове, удзел у грамадска-палітычным жыцці. І то есть фактычна у 20-е гады польскае насельніцтва вельмі добра сабе адчувала. Ужо з 1932 года пачаліся кардынальныя змены у палітыкі і нацыянальнай палітыкі наогул савецка-польскіх адносінаў. Гэта было звязана з падпісаннем дагавора аб ненападзенні паміж Польшчай і СССР, па якому фактычна абодва бакі яны неяк так уціхаміравалі сваю палітыку, як тэрытарыяльную, як нацыянальную. Яны змірыліся з тым, што вось мяжа па Заходняй Беларусі, вось гэтая мяжа, дзяржаўная мяжа, што яны прызнаюць, што вось у нас няма ніякіх тэрытарыяльных прэтэнзій адзін да аднаго. Што в мяжах гэта ёсць. Што яна ўсё ж такі ёсць. Яны змірыліся. Стадыі прыняцця. Вось до 32-го года яны прынялі. Усё ж такі яна ёсць, і мы яе павінны падтрымліваць спрыяльныя вось гэтыя адносіны, ліквідоўваць які бандытызм, усякія пагранічныя канфлікты і абараняць вось гэтую мяжу, заключаць эканамічныя адносіны, у тым ліку стабілізаваць гандлёвыя адносіны і ісці да заключэння гандлёвага дагавора. Зноў такі ж. І то ж як нацыянальная палітыка. Яны больш-менш уже зразумелі, што вось як палякі, вось гэта палякі. Гэта іх нейкая больш-менш унутраная справа. І яны імкнуліся уплываць на гэты рух толькі праз камуністычны інтэрнацыянал. І вось гэтыя нават спробы
з мінску, які ішлі, яны ўжо больш-менш угасаюць, да? І такія ўжо да 34-го года то ж самае прадстаўніцтва КПЗБ ў мінску, яно амаль знікае, то есть яно пачынае займацца справамі перабежчыкаў, вось палітэмігранту, які ўжо пераехалі ў мінску, іх працаўладкаваннем, адукацыяй і гэтак далей. То есть ужо пасля 32-го года мы бачым вось гэты карэнны пералом вось у савецка-польскіх адносін, у тым ліку працэсе рэалізацыі умоў Рыжскага мірнага дагавора. То есть бакі адыходзяць вось гэтых нацыянальных і тэрытарыяльнай праблематыкі больш к эканамічным і гандлёвым зносінам. І вось яны пачынаюць ісці да заключэння гандлёвага дагавора. Таму вось і нават заходнебеларуская праблематыка, яна страчвае вось такую вастрыню прям, такую, якой яна была ў 20-е гады, калі там ты ж самы дыверсанты шлі, актыўныя перабежчыкі, ты ж самы бюро дапамогі Заходняй Беларусі, сецэсіі і так далей. То есть нават згортванне беларускай сялянскай работніцкай грамады ў 27-м годзе, яно для Мінска гэта была важная з'ява, таму што разбілі вось цэнтр, які яны стваралі. Таму што зноў-такі сецэсія, яны збіраліся стварыць палітычнае аб'яднанне, гэта ім не ўдалося. Але ў 25-м годзе, калі ўжо прыехаў Ульянаў, і гэта ім удалося, яны стварылі беларускую сялянскую работніцкую грамаду, якая праснавала да 27-го года. Пасля яе разагналі, частку членаў арыштавалі. І вось для Мінска гэта была трагедыя. Гэта падтрымала вялізны рух у Мінску, агітацыйна-прапагандысцкі, пратэсныя выступленні і маніфестацыі, што мы супраць гэтага, у тым ліку рух падтрымкі з боку беларускіх літаратараў, у тым ліку паездкі того ж самого, як я казала, Янкі Купалы, Чарота, выступленні іх перад грамадскасцю Заходняй Беларусі, гэта было таксама рух падтрымкі грамады. То есть яны імкнуліся нейкім чынам паўплываць на польскія ўлады, каб вызваліць вось гэтых дзеячоў грамады, якія былі пад арыштам, каб пэўным чынам паўплываць на працэс над грамадоўцамі. І для беларусаў гэта была трагедыя. Ужо пасля разбала грамады узнікае дэпутацкая фракцыя змагання, і 28 гадах, і гэта зноў-такі, гэта ўжо нейкія парламенцкія формы барацьбы. Гэта зноў-такі змяншэнне нейкага накалу. Гэта парламенцкія, больш мірныя, легальныя метады барацьбы, метады змагання, метады абароны, можна іншыя розныя словы падбіраць. Але пасля 32-го года мы не бачым вось нейкіх такіх актыўных дзеянняў. То есть большая частка членаў, вось я яшчэ скажу, грамадоўцаў, якіх вызвалялі з турмы, яны ў рамках персанальнага абмену пераехалі ў Мінск і пачалі працаваць тут у Мінску. І пасля прайшлі па справе беларускага палітычнага цэнтра ў 34-м годзе, 33-м, былі рэпрэсаваны. То есть вось гэты накал і вось атрымоўваюць актыўныя дзеячы беларускай палітычнай эміграцыі ў Польшчы, яны або пераехалі ў Мінск, або фактычна больш-менш спынілі сваю нейкую актыўную такую пазіцыю. Не засталося Луцкевіч, зразумела, яшчэ там у Вільні заставаліся яшчэ дзеячы, але яны атрымоўвалі таксама прапановы вярнуцца ў Мінск, але адмовіліся, і гэта была іх пазіцыя. Яны схіліліся на вось такую пазіцыю і не савецкую, і не прапольскую, вось нейкая свая такая пазіцыя была. Хаця многія кажуць, што і прапольская таксама была. Вось і фактычна, вось калі мы кажам ужо пра рэалізацыю вось гэтага 7-го артыкула Рыжскага мірнага дагавора, то фактычна вось пасля 32-34 года абодва бакі нібыта забываюцца на яго. Не то, што забываюцца, яны не прымаюць нейкіх актыўных дзеянняў. І у дыпламатычнай перапіскі так згадкава ўзнікаюць нейкія узгадкі пра гэты артыкул, але зноў-такі ж кажу, бакі ўжо зміраюцца з тым, што вось як ёсць, так ёсць. У мяне вось такое пытанне ўзнікла. Зразумела, што ў нас як было, так было. Ці можна сказаць, што вось ўсё ж такі наяўнасць гэтага пункту, яна захоўвала Заходнюю Беларусь у арбіце інтарэсаў БССР і Савецкага Саюза, што, магчыма, пасадзейнічала аб'яднанню Заходняй Беларусі БССР у 39-м годзе. І Заходняй Украіны таксама. Гіпатэтычна, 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 каб не было гэтага
пункту ўсё роўна мне падаецца савецкая Беларусь, як казала ў пачатку, яна не змерылася з гэтым тэрытарыяльным падзелам. Усё роўна як две часціцы, якія разарвалі, яны ўсё роўна імкнуліся адзін да аднаго. Ідэйна, палітычна, таму што так ці інакш яны цягнуліся адзін да аднаго. І глядзелі, тую саму ў Варшаве глядзелі, што там у Мінску, а ў Мінску глядзелі, што там у Варшаве ці ў Данцынгу, Беластоку, што там робіцца. Так ці іначе гэтыя две адзінкі яны цягнуліся да адзін да аднаго. Быў бы сёмы артыкул ці не быў бы, таму што фактычна сёмы артыкул застаўся на паперы. Мы павінны гэта канстатаваць. Палякі ігнаравалі яго, не выконвалі. Беларусы таксама пэўным чынам паўплываць на тое, каб палякі яго выконвалі, не змаглі. Ні нотная перапіска, ні ўся вось гэты комплекс дзяржаўных мерапрыемстваў фактычна не прымусіў палякаў выконваць умовы гэтага дагавора. Таму ён быў, гэты артыкул он быў у Рыжскім мірным дагаворы, дзякую тым складальнікам гэтага дагавора, але пэўным чынам паўплываць на вырашэнне нацыянальнага пытання ён не змог. А вот таксама гіпатэтычнае, канечне, пытанне. А вось калі б усё ж такі ў Польшчы была трошкі іншая нацыянальная палітыка, і калі б яны выконвалі гэты пункт дамовы, як бы гэта паўплывала на ўзаемаадносіны з БССР? Может быть, так. Тут яшчэ ж была чароўная ідэя даць аўтаномію заходняй Беларусі. Яна ж гучала, і давайте дадзім ёй аўтаномію з цэнтрам там у Вільні, і хай яны там дадзім ім... Робіць, што хочаш, да? Да, квазідзяржава, каб яны даць пэўную аўтаномію, культурную, зразумела, не палітычную, ніхто аб гэтым не казаў. Культурную аўтаномію, каб яны там стварылі сваю сетку школ беларускамоўных, там пашыралі беларускамоўную адукацыю і так далей. Такія планы былі, і проста яны не атрымалі падтрымку ў той палітыкі дзяржаўнай асіміляцыі. Зразумела, гэта ідэя выглядала неяк фантастычна. Так. Яна таксама не атрымала. Так. І з другога боку, палякі заўжды імкнуліся да асіміляцыі. Да асіміляцыі нацыянальных меншасцяў, і ў іх такая палітыка была. Прынамсі, на той момант. Дзякуй вялікі за вельмі цікавую размову. Калі у нашых слухачоў узніклі пытанні, калі ласка, пішыце ў каментарах там, дзе гэта вам магчыма. На ўсе пытанні адкажам, падкажам. На ўсе пытанні, ўсе каментарыі вітаюцца. Дзякуй вялікі за вельмі цікавую размову і поспехаў у далейшых даследаваннях. Я буду рада яшчэ вас пачуць у нашым падкасці, канешне. Да, буду рада. Дзякую. Калі будзе нейкія яшчэ адкрыцці і выкрыцці, прыходзьце. Зразумела, конечно, з радасцю. Я шчыра ўдзячная ўсім, хто даслухаў гэты выпуск да канца, альбо не да канца, таксама мне радуе. Я шчыра ўдзячная ўсім спонсарам падкасту на платформе Patreon. Дзякую вам вялікі за падтрымку. Я шчыра ўдзячная ўсім, хто карыстаецца прамакодам Дзягель21 і кодавым словам Францзягель у онлайн-гіпермаркеце 21 век бай. Дзякую вам вялікі. Я шчыра ўдзячна ўсім, хто ставіць лайкі, падпісваецца, піша каментары. Гэта таксама дае такую дозу дафаміну ў маё жыццё. Шчыра вам дзякуй і да новых сустрэч у наступных выпусках. Пакуль.